Так, вітаночки, мої шановні. Вечірні ділі. Ми у ефірі. Стопе, кульгуп. Спиніть гэтую вакханалію. Выключить губ. Так, і все. Картинка ёсць і там і тут. Таму пачынаем. Я штосьці не разумею, гэтае зелёнае штосьці невядомае. Мне, нехай сабе там не светіць. А мы будзем сабе паціху гуляць у City Skyline. Так, вось гэта мы загружаем. Вы мяне выбачайце, калі што я трохі пажую. Зусім трошечкі, калі што. Пам-пам, пам-пам. Так, ну что у нас? Давайте проверять. Змянілася ці не? Ні халеры не змянілася. 0 тоннаў. Корабельчики просто так себе бадзяюцца, як гаўно у вадзе. Просто туды-сюды, туды-сюды. Тут яшчэ 113, нехай себе. Ужо штось. А, я забыўся. Глядзіце на вось гэта. Яны ж чакаюць сабе доставку трупаў. І тут тое самае, халера вас бяры. Ой-ой-ой. Колькі у нас там, нагадайце, 130% брак. Так ці не? Гэта вось тут краматорыя. 4400 патрабуецца, 200 задавальняецца. Такі раён жудасна высокі. Так. Клініку хоць ты тут будуй, каб нешта было прафесійна прамысловую. Так, а што калі вось выкарыстоўваць выключна гэты будынак без машынаў? 100 на месяц, 10 машинок, так? 100 на месяц і 10 машинок. Бо мне не падабаецца, што калі мы робім вось гэтую вось машынкі, ставім сабе, яно перакрывае амаль што ўсё. Шматлікая колькасць, так. Дадаем вось гэта. Не, гэта мы не дадаем. Вось гэта дадаем. І вось гэта дадаем. Во. Дадатковае яно дапамагае. А вось гэта 5 машын дадатковыя. Правда? Паколькі, мяркую, гэта не ўплывае, дарэчы, чаму яно падняло. Просто так, каб быў доступ да гэтай дарогі, таму яго паднеслі так высока. Калі ў нас, мне перад стравом, дарэчы, вось гэтая думка прилетела ў галаву, што можна, напрыклад, будаваць без вось гэтых домікаў малых, каб машынак не было. Няхай яны сабе там не даязджаюць, тыпу яны кажуць, што яны не даязджаюць, але ж па факце ў нас не хапае Просто не хапае вось гэтага. Бачыце, пабудавалі сотку, яна варухнула сюды. Таму зараз я выключна вось гэтыя краматорыі мы пхаем побач, адзін да аднаго. Яшчэ адзін улезе? Не улезе, на жаль. І вось так, бачыце? І дадамо вось гэтыя ўсе паляпшэнні. Глядзіце, што зараз адбудзецца, павінна адбыцца. То бок. Яшчэ патрабуе дарогу, прабачай. Зараз зраблю. Ось так, бач, які я добры сёння. Глядзі, мы б дабудавалі яшчэ 4. Сюды, опа, бачыце? Вы гэта бачыце? Таму вось гэтае лайно, нягледзячы на тое, што людзі скардзяцца наконт таго, што не хапае, бракуе ім гэтых машын. Я мяркую, што зараз мы пабудуем яшчэ 10 краматорыяў гэтых. І ўсё. І патрэба знікне. Я ўпэўнены ў гэтым. Так, давай дарогу спачатку зробім вось так. Вось так можна? Вось так зрабілі. Вось сюды працягнули. Хадзі сюды. Краматоры ўжо адзначаны. Раз.
А 2. Та як так? Ти ж божух, ну. Чому? А, ну тому що... Ай, как вас усіх. З вашими гэтымі. Чаму не? Зараз мы вырашым гэтае пытанне. Сюды. А, таму што вось такі перапад вышыні быў. Як заўсёды вось гэта, як заўсёды вось гэта. І вось так. Выдатненько. Так, глядзім далей. Глядзім далей. Кантралюем пастаянна. Нам яшчэ бракуе колькі? Па 150, яны ж праўда у нас. Розніца 1100. Ну, амаль што 9 трэба. Сыдзі пакольці. Так. У такім выпадку, хоць ты бяры вось гэтае знасі. Я менавіта гэта і хачу зрабіць. Так, прыбіраем усё гэтае лайно, таму што тут у мяне будзе акуратны квартал звычайных бляха краматорый. Вы калі-небудзь у жыцці сваім бачылі такую? Гэта што? О, гэта пажарная. Гэта пажарная. А ну ходи сюда. Вось так тебе. О, бачиш, як тут зручно. Супер. Так, і зараз берем. Будуем. Хлоп. Хлоп. Чому? Що не так? Чому червоне? Недостатков. Грошей мало. Слухайте, у нас грошей немає. Твою ты маму. І все, ми поскорено заробляємо гроші собі, бо у нас прибиток на 470 тисяч в місяць. Так, вядома, з-за гэтых краматорыяў ён памяншаецца, але ўсё ж таки няблага павінна быць з улікам усяго. Анютачка, вітаначкі табе, добры вечарочак. Што ж гэта робіцца, любімую гульню маю вырашыў пастрыміць, а ў мяне зарадкі мала. Навушники таксама сядзяцца. Ну, па-першае, ты ж можаш адзін навушнік пакінуць, а не два, а па-другое, дзе твой пауэрбанк. Чаму ты ім не карыстайся? Паўлік, што гэта? 2 стрымы ў нядзелю, нейкі цуд. Так, бачыш, я сёння вольны чалавек, а маю час, каб займацца стрымамі. І, дарэчы, вось, размова ўчорашняя наконт фактар гораду, бачыце? Тое, аб чым я казаў. Вось наша шаша, якая ідзе. Тебе ціны зварочваюць сюды. І ўсё, і пробка з двух бакоў. Чаму? Просто так. Таму што могуць. Іх нішто не пераканае. Так, тым часам у нас трохі патрабуецца яшчэ прамысловыя зоны. І куды нам упердоліць яе прамысловую зону? Тут у нас краматорыі будуць. Вось тут трэба будаваць. Не, правда, там 300 тысячаў ёсць. Давай зараз. Стоп. Сюди. Ось так і ось так. Все, об'єднали? Так. Давай все ж таки об'єднаємо що тут. Бо незручно, правда ж, буде виглядати, що у нас тут нема ніякого злучальника по гэтых двух регионах. Что трэба объезжать вот так наоколо. Это не камильфон. Так уже я роблю один навушник у ухе. Добре, а павербанк уже пусты. Ну, не трэба было высадживать его. Что я могу тебе сказать? Мне падаецца, каб ты контролявала яркость, яскравость экрану, то все было як належыць. 460. Ой-ой-ой, трэба сяліць больше людей. У нас пакуль што ўсё занятае. Бачыце, нам калі расці, то только тут. Прыйдзецца займацца гэтым, што тут нічога не зробіш. Так. Плюс-мінус ось так трэба пабудавацца.
Ой, мне не падабаецца. Вось там 90, каб было 86, 5, 4, 9. О, 90. Супер. І вось сюди. А чаму 89? Не, я так не хочу. 91, о, 90. Зараз мы тут налінеем сабе троху. Чаму гэта такое, слухайце? Вось так можна зрабіць? Спадзяюся, што так. Стоп. Не, гэта жудасна выглядае. Калі яно не супадае, няхай сабе такая не зусім квартальная забудова, але яна выглядаць будзе лепш, правда ж? 180. Потым перабудуем, калі што. Так, 180. Чакайце, шановны, я зараз тут заняты вельмі гэтую кратамі маляваць. Зараз скончу. І да каментараў павернуся. Ось так. Стоп, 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 не туды. Ось так. І апошні. Ёсць апошні. Так, хадзі сюды жытловая забудова, гэтая дурная, аднапавярховая. Як яна мне не падабаецца тут. Так, усё тут камерцыйную трэба будзе зрабіць, правда ж? Вось такую аднапавярховую таксама. Бо калі ёсць жытловая, то камерцыйная, безумоўна, з'явіцца. Так, чаму я, па-першае, заняўся гэтым пытаннем менавіта вось зараз, такім непрыгожым, але патрэбным, таму што гэта падаткі, гэта грошы, а ў мяне прыбыткі мае ў маім мястэчку, яны толькі што змяніліся, яны ўпалі з-за таго, што у нас пабудавана да халеры ўсяго. Так, давай тут пабудуем гэтую зону і будзем чакаць, калі што зменіцца, так? Бо 470, ўжо бачыце, 459 было, гэта з-за таго, што ў нас выдаткі вялікія. Так, Жак Шарк, вітаначкі. Я не пан, я спадар. Мне больш падабаецца спадар, бо гэта наша менавіта беларуская. Спадар, спадарыня, самая топавая. Так, а што яшчэ рабіць у дарозе? Як не высаджваць пауэрбанк? Безумоўна. Твая маеш рацыю. Не, гэта жарт быў. Так, Паўлік там нічога не пісаў, мне падалося, значыцца. Жак Шарк, вітаначкі табе. Мне падаецца, ты ж у гэтым, у чаціку справа патата, правда? Гэта ж ты, ауч патата. Так, усё ёсць, што гэта такое? Damaging building citizen taking over indoors. У нас тут нейкі ветер, ці што? Штосьці не бачу. Хтосьці бачыць? Я не. А дзе музыка падзелася, дарэчы? У мяне з вушамі ўсё добра? Так, я чую, вось гэта тыц-тыц-тыц. А музыкі няма. Давай вось так. На 70 пакуль што тут, ну ўсё на 100. Ой, не, занадта. Гэта занадта 50. Ты што равеш? Ты што? 30. О, вось так, добра. Так, прышпільны жарт. І я не чую музыку. Так яна сціхла, бо бачыш, гэтыя вось пачвары пачалі размаўляць. Так, слухайце, зноўку ад нас патрабуецца прамысловая зона. Мне гэта імпануе. Можа, хоць з'явяцца нейкія тавары прамысловыя нарэшце. Так, вяртаемся да забудовы. У нас 1 100 000. Вяртаемся да забудовы вось гэтымі вось крэматорыямі.
А хто б мог падумаць, што столькі краматорыяў спатрэбіцца на маё маленечкае мястэчка. Ой, туды паставілась, добра. Што не так? Not enough money. Заенчыў. Грошы табе ўсё патрабуецца. Не тое, вось гэта. Вось гэта. Сюды, сюды. Усё, грошей няма, чакаем, пакуль нас забіраюцца. Так, што у нас па прыбытках? 440 тысяч. Блять, я эффективный менеджер, просто невероятно. Только что было 490, уже 440. Мне трэба у мэрію. Я хутка там наведу парадкі з такімі здольнасцямі. Чуеш коллег індусаў, ну? Усё. Так, што у нас? Давай. Ну, яшчэ крыху. Зусім трошки засталося. Ну, яшчэ 2. Давай, давай, родненькі, давай. Колькі ты каштуеш? Ганебны ты завод. 240 тысяч. Карацей, мільён патрэбны яшчэ. Мільён патрэбны, каб забыцца пра гэтую праблему хаця б на кароткі час. Так. Як вам ідэя паспрабаваць заняться пакуль што тут з дарогамі. Дарогі шмат не каштуюць, правда? Тут у нас 4 паса. Free lane, дзе 4 four lane road. Так. Бачно, 180 сход. 180. Ось так. Зараз берем звычайно, тому што тут у мяне звычайна ідзе. Уздоўж гэтай вось дарогі. Што яна вымірае мне 140%. Ось так робім. Ну, цікавае скрыжаванне адбылося тут. Нічога. Так, вуліца даволі доўгая. А няхай будзе. Няхай будзе і такая. Не буду перерывать, потому что по всей улице у меня тут будут вось гэтыя стаяць краматорыі Хайбера і Хліга. Так. По гэтаму унутры і гульнявому радыё. Так. Менавіта яны і былі, калі што. Бачыце, якія ў мяне тут заводы працуюць. Пераапрацоўчыя. Вось гэты велічэзны. Тыпу электраэнергія яму тут патрэбна. Слухайце, даволі... Я лічу, што ён менш будзе загружаны. Па факце, глядзіце, даволі шмат. Вось гэты, так, дробна загружаны. Так, пайшлі будаваць аднапавярховікі, пакуль мы тут збіраем грошы сабе. Так, тут у нас ніхто не селіцца. Чаму? Таму што? Не задавай глупае пытанне. Рабі сваю справу. Людзі хочуць сяліцца і жыць. Так, вось не падабаецца, вядома, што гэта ўсё такое карычневае. Фу. Я б зрабіў лепш, прыгажэй. Гэта гародніны так вырошчваюць тут. Такое сабе, дзе там наша бавоўна. Ну, бавоўна. Поле бавоўны павінна быць белае ці зялёнае, а яно, сабака, карычневае. О, глядзіце, колькі ў мяне нафты пампуецца. І жоўтенькая, чырвоненькая, сіненькая. Каб сапраўды ўладарыць, гэта колькі кропак? Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну і прыблізна тут 24, 32. Няхай 32 скважины. Уявіце сабе, колькі гэта грошай на месяц. 32 свідравіны. О, ось так правильно казаць. 32 свідравіны. Гэта ж было б, напэўна, мільёнаў з 30 у месяц. Правда? А мо і больш. Раён краматорыяў цудоўны. Ну, уяўляеш, які там пах стаіць.
Ці яшчэ патрабуюцца гэтыя машыны. Не даязджаюць. Так, ну зусім трошки засталося. Так, грошыкі ёсць. Адзін, другі. Выдатна. Так, ты адрамантаваны. Сюды хадзі. І вось ты давай. Сюды хадзі. Вось так. Ну што, глядзіце, мы перапаўзлі ўсё ж такі на зялёную зону, каб надзейна трэба яшчэ адзін дадаць. Гэта мы троху пазней зробім. Вось, і паглядзім, ці ўдасца ў мяне ўсё ж такі пазбавіцца гэтых чырвоных кропачак. Все ж таки яны скардзяцца на адсутнасць транспарту, што тыпу не даязджае да іх. Паміральная гэтая. А я лічу, што ўсё ж такі не транспарт ім патрэбны, а вось гэтая вось лухта. Так, тым часам прамысловасць нам таксама яшчэ патрабуецца. Давай зараз зробім яшчэ адно. Усё, слухайце, у нас тут вялікі пад'ём, правда? Угу. Пад'ём вялікі, таму вось так трэба будавацца. Вось у гэтым рэгіёне. Так, цікава, цікава. Як гэта ўсё разруліць зараз. Ось тут давай. Так, тут, вядома, зроблена, сюди. Ось так. Я б тут яшчэ зрабіў ось так, дарогу. Каб максімальнае запаўненне было. Ось так. Так, прамысловасць. Хадзі сюды. Все, пайшло ўніз. Добра. Ну што там у нас па грошах? Ёсць яшчэ адзін? Ёсць. Давай. Апошні, мне падаецца, ўжо будзе краматорый на сёння. Так. Мы ці задаволілі патрэбу? Лічу, што задаволі. 4330 патрабуецца, 457. Фу, 507, 4507. У нас маецца. Ну, курва, паспрабуй толькі мне з гэтымі чырвонымі засыпаць усё далей. Так, пераключаемся на іншае. У нас, памятаеце, я казаў учора, Краматорск. Ну, дзякуй Богу, тут няма гэтых дыстрыктаў жытловых, каб не дай Бог. Смецце, правда? Смецце. Што па смецці у нас? Па смецці landfill availability у нас скончылася. Хутка, хутка, хутка. У нас зменіцца патрэба. Полігон 8, ёсць сметнік. Але ён маленечкі. Ён маленечкі, таму сметнік трэба пабудаваць яшчэ адзін. Ці варта яго тут? Не, не варта. Горы гэта наше ўсё. Я б горы не чапаў. В такім выпадку вось тут. Правда ж? Вось тут зрабіць каля ЖД. Чыгункі маю на увазе. І каб было далёка ад усіх гэтых, а мы зробім сабе вялікае сховішча для смецця.
70 тысячаў яно каштуе, і мне падаецца, нас адзінае, што патрэбна вось купіць адную плітку вось гэтую. Вось гэту плітку, колькі ты каштуеш адная? 740. Ну, трэба збіраць грошыкі, родненькія мае. Трэба збіраць 409 тысячаў, мы і так занадта шмат увалілі ў інфраструктуру гэтага гораду, нам трэба нейкая аддача ўжо. Што гэта такое? Bottleneck. У нас ёсць праблема з дастаўкай электрычнасці. 3 bottleneck. Маецца. Трэба будзе падумаць, як тут гэта зрабіць. З гэтымі вузенькімі месцамі. Не, слухайце, не знікаем. Не знікаем. Вось гэта значок. Таму што сапраўды трэба будаваць не проста краматорый, але і вось гэтыя гаражы дадатковыя. Вось такім чынам, каб гаражы былі вакол. Сумна, шчыра скажу, сумна. Мне гэтае не падабаецца. Гэты краматорый выглядае як, я не ведаю, шлюбны дом. Мне падаецца так, ну сапраўды. Вельмі урачысты. Так. 740, рано яшчэ. 709. Амаль што 200 тысяч чалавек уже жыве. За кошт таго, што мы пашырылі гэты раён. Цудоўна выглядае гэты будынак. Так. Бачу яшчэ праблемы з энергіяй. Мне вельмі гэта не падабаецца. Ай-яй-яй-яй-яй. Не хочу. Так. Bottleneck мы... Ось цікава, да рэчы. Ось тут. Ён з'явіўся. Ён тут з'явіўся. Чакай, а калі мы ось так зробім уніз? Ці можам мы падключыць яго сюды? Каб вось гэта абходзілася. Яно не хоча, правда? Тут энергія проста ідзе ад нашых ветравых генератараў зверху мышцы. Ну добра, калі не так, то можа быць вось так. Яно неяк здымае гэтую нагрузку ці не? Ага. Зараз яно вось тут пачырванела. Ну, такое сабе вырашэнне. What kind of future does music have if it doesn't look to its past? Well, I say the question speaks for itself. Here on Second Moon, we know you can't move forward unless you keep both eyes steadily trained on what's behind you. У нас не хапае электрычнасці на забеспячэнне. And we're getting reports about a traffic accident somewhere in the city. Road maintenance services have already been dispatched and traffic flow should return to normal. Так, на забеспячэнне не хапае электрычнасці. Хадзі сюды. Геатэрмальны завод у нас тут, правда? Паляпшэнні ёсць якія-небудзь? Вось гэта толькі ёсць, але гэта нічога не дае. Так. Давай такім чынам думаць, дзе будаваць яшчэ адную геатэрмальную. Яшчэ гэта закрыта. Слухайце, 5 мільёнаў каштуе ядравы
генератора гэта. Вугальная не цікавіць, газовый таксама не цікавіць. Так, геатэрмальны 750 касікаў, дарэчы, і ён можа быць вось тут пабудаваны у нас. І вось тут можа быць пабудаваны у раёне аэропорту і вось тут. Што за оверлэпінг ты знаходзіш тут? Можна яшчэ, дарэчы, вось гэтыя генератары пабудаваць. Колькі яны? Па 25 тысячаў, 5 мегаваттаў. Толькі ўжо з гэтага боку. Бачыце, у нас правда ветра не шмат. Тут яго больш. Гэта яшчэ купіць трэба. Вось тут даволі моцна дзьмухае вецер. На ўзбярэжжы таксама. Так, давайте спачатку вось гэта зробім. Ветравыя генератары гэтыя. Так. Давай так, апошнім. Сюди ходи. This is an emergency broadcast to all citizens. A severe hailstorm is approaching. Damage to crops and property is expected. We urge citizens to stay inside until the storm has passed. Что? Так, где? Так, гэта чыгунка ж, правда? Так, і сюди давай, з гэтага боку. Ось сюди. Так, добре, у зелену зону ми перейшли. Два баки ідзе, добре. Один сюди. У аэропорт, до речі, цікаво. Ага, гэта не звязаны, так, з аэропортом. Ось так, давай до фермы. Каб была об'єднана нейкая такая сетка. Адзіная, так. І сюди. О! Пожаўцела, все добра. Хаця б гэтую праблему вырашылі. Так, а што, а небожчыка таксама трэба ў іншы свет адправіць? Прыгожа. Так, добры каментар да гэтага. Дарэчы ж, гэтыя ветравыя генератары наш з вады няблага будуць выглядаць, правда ж? Хлопцы плывуць, назіраюць за імі. Ось так ось. Ось, гэта, вядома, не спаліць разам з караблем, як у Вікналі, таксама нядрэнна. Так. Згодны з табою. Так, адну праблему вырашылі. Энергіі павінна быць на некаторы час на 27 мегаватт. Паднеслі сябе, добра. Трэба ж зараз вырашыць праблему з смеццем. 1,5 мільёна ёсць.
купіць сабе плітку вось гэтую выдатненька. Хадзі сюды сметнік, полігон, таму што ўсяго гэтага хапае, полігону не хапае. Так, лендфіл. Неяк. Не, ось так. Так, зараз трэба будзе толькі падвесці яму дарогу. А яна ў нас дзе ідзе? Я не разумею. Во, з правага боку. Чакай ты, ён ужо перажывае, што ў яго няма. Так, падыходзіць. Вада ёсць, энергія ёсць. Гэта замкнулі, сюды павярнулі і... Вось гэтая зона, мне падаецца, павінна быць, не? Такая, не дистрикт. Во. Гэта сюды. Ажно вось сюды. Тут тебе покинуть. Вот тут тебе. Ходим далее. А что это за коло? Сметник. Сметник. Каб на долгий час хапіла. Великое коло гэта я роблю. Полигон. Для смецця. Бо той, які у нас ёсць маленечкі, ён уже скончыўся, бачыш, нас скардзіцца на то, што смецце не вывозяць. Вось, мы займаемся будаўніцтвам новага. Вось сюды. Будоўля не прыгожа, затое эфектыўная. Вось так. Ой, бачыш адразу, колькі гэтых зялёненькіх паехала адсюль. Вось так. Так, чым мы можам... Не, гэта я не хачу будаваць. Што мы можам тут яшчэ акрыць нейкі? Вось так. Што ён дасць? 10 тракаў. Выдатна, тое, што трэба, так. І гэта, я так мяркую, мінус 50%. Таксама патрэбна. Гэта ўжо не. Усё? Вось такі сметнікавы полігон. Цікава, з космосу бачна яго? Хіба што так. Хіба што бачна. Ой, все гэта чырвонае, такое непрыгожае. Як яно мне не падабаецца. Так, ну і што, і тут смецце таксама. У нас, дарэчы, я так мяркую, все ж такі праблема з дарогамі. Спадзяюся, што калі мы будзем перапрацоўваць гэта разам з фактарам гораду, які ўчора пагадзіўся у гэтым дапамагчы, то мы гэтую праблему і вырашым. Якія горкі! Вы паглядзіце туткі. Гэта яны за горад выехалі, бляха, і зараз едуць назад. А што гэта за будынак у цэнтры сметніка? Перапрацоўчы завод. Ну, типу такая логістичная собака нейка, яка там займаецца кіраваннем. Не, горад прыгожа выглядае, бачыце, ось уїжджаєш у город, прыгожа. Такі ох, адразу, бляха, з двух бакоў. Хмарачосамі тебе абступае. Верталёты лётаюць. Просто город городов, мне падаецца. Толькі што жыве ў ім. Менш 200 000. Так, бачу, патрэбна яшчэ камерцыйная нейкая плошча, але ж не хацелі будавацца. А зараз просяць дзіўныя людзі, правда?
Ходи сюди. Ось так. Ладно. Хай буде. Хай буде, ні. Так, тут треба не такою, тут треба ось такою. Ось так. Може бути. Може бути. Тільки корки, ну, а так пригоже. Згодний. Відпустись. Так, і нам тут треба що? Нам треба прямые в этой ковалке протягнуть сюда. Один. Другий. І ось в этой третій. Нормально. Так, ході сюди. Комерційна забудова. Комерційна забудова ось тут. Так. Безмовно, одноповерховая ось тут. Видатненько, усё поползло. Як там наша промисловість? Нам треба ще кудись її тут розповсюдити. Ось так. Потреба вирішена, слухайте, одноповерхово все равно. Тільки почала знижатися, одразу вверх поползла. Фу. Благо виглядає, мені не подобається. Ну что, промысловость расте, вы что-нибудь возите? Не, так 0 и возить. Дивно. Что я могу сказать? Дивно это выглядает. No vehicles. Так я шво, еде. Только еде. Что это такое? Так, еще коммерційне потребилось. Так. 2 мільйони, нехай, слухайте, подросло уже. Бачите, 495, дякую Богу, вирівновується ніяк гэты прибыток. Все яшчэ расце. Мяне трохи крудзіць тое, што не патрабуецца сярэдняя забудова, высокая плотнасць забудовы. Все гэта пакуль што недаступнае. Так. Не хочуць людзі будавацца. Ну што, палова, яшчэ палову пачакаць, каб 78 тысяч трэба нам да ўзроўню. Каб атрымаць, так? О, тут яшчэ ў гэтай сярэдняй забудове не патрабуецца. Горад расце выключна толькі з-за кошт аднапавярховай забудовы. Толькі з-за гэтага. Что? Я не хочу сюда расти городом, я хочу сюда расти. Придется вот тут куплять зараз 2 плитки. Будем расти у гэты бок. Раз, два, правда? 860. Подходите. Так, тут, до речі, бачите, так само крематорій стоїть. Експерименти називаються. Так. Сюди. Ось так, сюди. І ось сюди. Так, это один район. Прямая дорога отсюда. Ага, халерус 2. 90. Industry in the region is on the rise, and when business is doing well, that floats our boat. There's no sinking this boat, Melinda. Чекай. О, 90, видатно.
Все, давай, авеню, стрит. Поехали. О, а чому там червоне? Дивно, правда? Що воно так червоненьке? А ось так. Колесочка. І тут те саме, так? Сюди і... ось сюди, так. Тишей. Щось не сподобалося комплюктору. Ух. Які райони, а? Давай сюди. Комерційна забудова. Ось так. І одноповерхова. Куди ж без її? Треба ще поштовий сервіс зайнятися, до речі. Скринки поштові маю на увазі. Бо у нас же ж нічого нема. Бачите, тут зелененького не шмат. До речі, зауважте, що кольки я не будував транспортну сетку, але люди навіть і не потребують гэтай транспортної сетки тут. Вогулі ніяк. Все. Поштовых сервисов больше не потребуется. Так, поползло вниз. Еще троху додать промысловости. Давай. Додали. Комерційно ще потребується знову. Де можемо поміняти ось тут. Чомусь ці не будуються, нехай собі не будуються. Ось так зробимо. Замість жильової буде комерційна тут. Калі ёсць пытанне ў кагосьці, навошта так рабіць, толькі для таго, каб расло, таму што за кожны будыначак нам кропелька досведу капаецца вось сюды. Бачыце? 41 000, таму калі мы больш будуем больш жыхароў, у нас адпаведна больш прыбыткаў, больш падаткаў, 524. Все гэта ўплывае і на агульны досвед. Вось з-за гэтага мы гэта робім. Ось так. Потым ягар засыплюць і пабудуюць раён Фабіёнішкі. Ты занадта суворы, ВРВ, мне падаецца. Гэта будзе занадта ўжо. Плывуць 580 пакуль што. Давайте глянем, можем мы штосьці можем скарыстаць. Так. Ага, дороги у нас парковки только не открытые тут. Гэтая сістэма мяне не цікавіць пакуль што. Тут усё зроблена, тут усё зроблена, тут усё зроблена, тут усё зроблена. Вось. Fireplace, вось гэта ўсё трэба зрабіць. Мы штосьці можам зрабіць, бо у нас 5 пунктаў ёсць, дарэчы. Firewatch Tower, дарэчы. І Firefighting Helicopter Depot. Ну, можа быць. Я хацеў вось гэта. У мяне засталося 8 пунктаў патрабуецца на CIA. Выведальне это бюро нейкае. Навошта не ведаю, але патрэбна. Патрэбна. Па гэтым у нас сабвей трамвай не хачу. Тут усё ёсць і тут усё ёсць. Усё, бачыце? 5 пунктаў, 5 пунктаў. Ну, мы можам ва усялякім выпадку вось на гэта апусціць гэтыя 5 пунктаў. Вось сюды.
Альбо вось на гэтае вось emergency shelter. Гэта неяк звязана ўсё ж такі з сістэмаю папярэджвання. Ці яна ўвогуле патрэбна ў гэтай гульні? Мне ёсць адчуванне, што не патрэбна вось гэтае, таму я б зараз вось гэтае зрабіў. Пабудаваў бы адно і другое, пакуль мы чакаем наступнага ўзроўню. Бляха, усё чырвонае. Як гэта непрыгожа. Так, давай, Fire Tower, вось яна, Firewatch. Што яна дае? Яна проста, сапраўды проста робіць нейкую зону? Давай сюды, вось тут тебе зробім, бачиш? Акурат каля гэтых вось. Ай, свідравін. Трошечки зацепім яшчэ, ось так. Гэтых хлопцаў, так, тут яно патрэбна, мне такое адчуванне, што не. Але зробім, чаму не? Адну і вось тут, у горадзе, не ведаю, можа толькі ў вёскі яна патрэбна. Так, я по горадзе не будаваў бы. Ну, аэропорт. Давай, аэропорт дык аэропорт, добра, няхай. Так, і вось тут я бачу, што ў нас троху чырвонае. Усё, тыпу закрылі пакуль што пытаннічка з гэтымі. Fire Station нам не патрэбна, вот Firefighting, Helicopter Depot, 1 200 000. У нас 2 мільёна ёсць. Гэта ў нас што, па-першае? Яно неяк паляпшае штосьці. Гэта база, 72 000 ў месяц яна каштуе, яшчэ ў нас яна дае 5 супраць вогневых гелікоптераў. Так, гэта што disaster control, гэта ў нас будзе потым. Так, ввогуле яны дзе патрабуюцца? І на адным баку патрабуецца, і на тым баку патрабуецца. Давай так, прамысловасць все ж таки у нас ёсць, трэба за ёю сачыць пільна. Так, не ўлазіць. Вось тут улазіць. This is an emergency broadcast to all citizens. A heavy storm is approaching the city, and the likelihood of hail is very high. Traffic slowdowns and damage to crops and property are expected. Citizens are advised to remain indoors until the situation passes. Паляпшэнняў няма ніякіх. Так, дзе у нас, дарэчы, Fire Tower? І тут паляпшэння няма. Мінус 80 да лясных пажараў, мінус 10, калі пажар здарыцца ад наступстваў гэтага пажару. Усё, на што патрабуецца. Паляцеў. Пасцежым яго. Ляціць над прамысловасцю. Фойер, вітаначкі. Менск будучыні на 200 000 чалавек. Мне падаецца, гэта трошкі інакш павінна працаваць. Насельніцтва, бачыш унізе? 199 000 чалавек. Вежа Кім Чен Іна. А вось там, бачыце, стаіць вось гэтая. Гэта у нас пляцоўка стартавая касмічная, імя ВРВ. Той, які Паўлік на твічы. Не ўсе паспелі з'ехаць. Добры жарт, добры. Сапраўды, усе на гэтае хацелі, 200 000 не паспела. О, глядзі, ён сапраўды ляціць на пажар. Бачце?
А давай паглядзім, што адбудзецца далей. Ну. І? Паліваць будзеш? Ён палівае! Ха-ха-ха! Клас! Капец, вось гэта нечакана было. Дык чакай, тут жа ж на гэтай вуліцы ёсць пажарны гэты разлік. А чаму яны не прыехалі? Затое верталёт з іншага канца гораду прыляцеў. Ай, гульня. І тут яшчэ штосьці? Ці гэта хтосьці мангал распаліў? Назад. Хлопче, ты куды? О, глядзіш ты, сапраўды? Яшчэ адзін хелікоптер ляціць. Але гэта медыцынскі ўжо, бачыце? Кагосьці прывёз сюды. У шпіталь. Клёвы прышпіл. Верталётамі пажары тушыць. Капец. Каму ў галаву такое прыйшло цікава? Оу, чакае, што гэта такое? У нас што, не хапае ўжо больніц? Быць не можа. Так, не, ну тут зразумела. Тут зразумела чаму, потому што там няма нічога. Так, зараз у нас 18 гадзіна, добра. Выдатна. Выдатна. Так, максимум, дарэчы, мы будзем сёння гуляць да 20 гадзіны, то бок яшчэ максимум 2 гадзінкі. А то і менш, дарэчы, яшчэ ж трэба некае шэра прыгатаваць, то малыя будуць скавытаць. Ногі аб'ядуць. Так, карацей, забаўна. Дарэчы, мне спадабалася, што ў маім горадзе зараз мы будзем пажары тушыць гелікоптарамі. А тым часам, пакуль мы тут ляса з вамі точым, нас ужо засялілі ўсе вось сюды. Трэба далей набываць пліткі, расці вось у той бок. Так, яшчэ гэтую, так? Можна? Можна. Вось гэтыя дзве. 592. А гэтая мільён адразу. Ну, давай так. Давай так. Зараз будзем засяляць вось гэты кавалачак. While sipping a fancy local Jarva mate, or so my wife tells me. That's good for business and good for the community. Thanks, Jim. We'll be back after this. 90. More local news today. The Tourism Board just released their latest figures, and somehow the number of visitors to the region fell by over 20% last season. Well, that's fine by me, Jim. I just love it here. Maybe we'll What's keep it our that? little secret. I like the sound of that, Glenda. Так. Штосьці я не зразумеў вось гэтымі двумя вуліцамі, чаму яны так блізка адна да адной. Пры гэтым тут шчыліна нейкая.
Так, давай сюди. Давай сюди. Все, ці хопить покуль что. Покуль что хапіла. Промисловості трошку додамо. Ось сюди гэты кавалачак. Так, промысловасць ёсць, насельніцтва ёсць, пайшло ўніз, выдатна. Пакуль што ўсё добра. Все добра, апроч таго, што ўсе нездаволеныя тым, што ў нас няма ніякіх трупавозак, якія нічога не вывозяць. Нічога не вывозяць. Няўжо сидзець і займацца тым, каб забяспечваць усіх людзей гэтымі трупавозкамі. Лухта, выглядае як лухта, шчыра кажучы. Так, гэта што, Black Hawk у медычнай пафарбоўцы? Не, гэта не Black Hawk. Гэта транспартныя звычайныя. Як табе іх паказаць? Зараз чакай. Яны ж тут недзе ў мяне, правда ж? Хаця выглядае сапраўды нібы военны верталёт. Ну, можа быць і так, слухай, мабыць, такую мадэльку завезлі. Для мне падавалася чамусьці, што гэта менавіта грамадзянская нейкая версія была недзе там на даху медычнай дапамогі якосці там бачыў. Так, што ж рабіць з гэтымі вось крематорыямі? Прыйдзецца неяк аптымізаваць усё ж такі вось і забудоўваць вось такімі вось рэчамі як тут. Нічога з гэтым не зрабіць пакуль што. Так, давай мы тебе перанесем пакуль што сюды. Навошта я гэта раблю? Таму што вось тут, бачыце, ўжо стаіць, трэба проста пабудаваць гаражы. Я іх проста пакуль што так абы як пераношу. Потым будзем павяртаць па неабходнасці. Так, і вось гэта мы таксама паднесем і прыблізна вось тут паставім. Ты хадзі сюды. Стоп, чаму у цябе няма паляпшэнняў? Яшчэ адзін улезе, толькі гэтага трэба прыбраць. Ага, не ўлазіць ужо. Ладно, не ўлазіць, дык не ўлазіць. Ой. Штосьці не то я хацеў зрабіць. Так. Ага. І вось так. Аптымізацыя. Гатова. Так, дык у рэальным жыцці так робяць? Ты маеш на ўвазе, што летаюць па пажарышчах? Я такого не бачыў ніколі, каб пажар тушылі гелікоптарамі. Вось ездзіць на машынах, так, мільён разоў. А вось каб на гелікоптарах ляталі, то не. Так, хадзі сюды. Вось так, давай мы тебе. Ну, што ты гэта? Павярніся. Вось так. Так, добра. Упихнули ва неупихуемое. Здаецца, так, яно вымаўляецца правільна.
Так, паглядзеў ЗША, звычайна справа, там яны цягуюць знізу такі чан. Так, я бачу, вижу туды. Але мне падаецца, гэта калі пажарышча адбываецца ва ўмовах лесу нейкага, вось такое я бачу, разумееш? Вось такое я там бачу тады. Грошей не хапаем. 30 тысячаў, давайте падайте. Так, дороженькие мои податкоплательщики, что это такое? У меня бюджет скончился. А ну, хутка накидали. Допомоги. Все, больше не улезе? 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 Ну, он повинно улезть. Ось так. О, выдатно. Зараз все справедливо. Хочешь померці добро, плати. Правда, ВРВ? А ну что это такое? 537. Ну, не благо, слухайте, не благо. Такой что яшчэ ёсць бюджет. Ой, але наперадзе яшчэ шмат вось гэтых вось машинак, якія павінны забіраць трупы. Так, слухайте, у мяне ёсць патрэба у высокай плотнасці забудовы. Ну-ка. Ну-ка. Сюды вось она высокая. Давай вось так. Побудуемся. Вядома, нізкая таксама патрабуецца, бляха. Гэта не насыціць ніколі, мне падаецца. Гэтых хлопцаў. Так, камерцыйна не трэба? Хіба што не трэба. Пакуль што. Так, ведаеце, што наконт стрыму? Нам прыйдзецца яшчэ гадзінку пагуляць і ўсё, таму што сапраўды ў мяне ж вячэры няма. Трэба будзе прыгадаваць вячэру. Мяу, ты что, падаешь, ты что? Твою мать, блин, пужаешь. Валишь шалю. А, ён на посадку ідзе. Правда ж? З чаго ён крутіцца на месцы? Гэта, памятаеце мультик гэты, бляха, цуды на віражах? Мне падаецца, гэта Балу. Так, ён на посадку ідзе. Петли ён выкручивае тут. Цудоўны мульт. Візэр, ну. Лоукостер, бачыш, ты ў міжнародны аэрапорт лоукостер лётае ў мяне. Так, я, блядь, не разумею, чаму? Смецце ж. Так, што па смеццю у нас? Мы ж толькі што пабудавалі. Усё, што трэба было. Ну, усё ў зялёнай зоне. Вы, халера, што робіце са мною? Усё ў зялёнай зоне. Не даязджаюць сюды? Ці што гэта азначае? Проста, што надта далёка? То гэта мы вырашым, калі што. Трэба будзе падумаць, можа нейкую шашу зрабіць такую, ведаеце, аб'яднаўшы вось гэтую шашу такім кальцом. Каб яна праходзіла вось так. Вакол гораду. І з гэтай шашы вось сюды ўправа, ўлева сходзілі. Адгалінаванне дарожнае. О! Гэта ўсё нашчадкі таго, што ў нас людзі, якія едуць у горад праз левы бок, яны едуць чамусьці праз прамысловую зону, тое, што я казаў. Яны тут зварочваюць, ці вось тут зварочваюць, і вось так едуць у горад. Прыдуркі. Хаця вось тут шырокая дарога, 4-пасавая, мне падаецца. Ну, 4-пасавая хайвей стаіць. Карыстайся, не хачу, называецца. Не, бля. Яны пядораць вось па гэтай, бляха, 2-пасавай дарозе. Прыдуркі. Все, што я магу вам сказаць. Так. Падкапілася грошай? Падкапілася.
Давай далей крематоріями займатися. Хто там у нас наступний? Ходи сюди. Так, ось так ми тебе побудуємо. Мені подається, так буде добре. Так, дорогу тебе побудуємо зараз. Такою, мабуть, не потрібно, але плюс-мінус така і потрібна. Так, і. Ось так ще. Чекай. 90. Гэта 90? Не падабаецца мне гэткая 90. Давай. Ага, яшчэ можна на раз, два, три. На 3 кропачкі ўниз. Раз, два, три. О. Раз. И два. И раз. И два, и три. И раз. Так, тут дорога, тут не чапаем. Хаця, чаму б не чапнуць? А? Вось чаму б не знішчыць вось гэтае? Не падаецца. Яна тут не патрэбна. Так. Не, то я не гэтае хацеў. Стоп, а что не так? Все так. И вода есть. Вода есть. Но вода повинна быть. На что ты скажешься, что тебе тут дороги нема? Мы ж не отрезали тебе, вось тут. Ай. Кати, с гэтыми бляха. Алгоритмами. Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve. Так. This has been a local public service announcement. Recent spikes in demand have led to temporary local shortages in the city's fresh water supply. The public should be aware that we are struggling to get the situation in hand. This has been a local public service announcement. Так. What kind of future does music Ён хоча, have каб if it мы doesn't ўсё ж look таки to былі its past? далучаны да Well, вось I гэтай say the шашы. question speaks for itself. Here on Second Moon, we know you can't move forward unless you keep both eyes steadily trained on what's behind you. For our feature story, we're on the streets with Kim this hour, taking the pulse of the city. So, Kim, what's the word on the street? Tell us what you're hearing. It's more what I'm smelling, Glenda. Так. I have to say, it just plain stinks around Сюди. here. Gross. And these concerned citizens agree. That's hardly news. There hasn't been any trash collection for who knows how long. There's rotting food, dirty diapers, fish guts, and... Oh, God, I can't stand to think about it, let alone smell it. And the piles of filth just keep growing and growing and growing. На что ты скардзишься? Чаму у тебя нема дороги, ты пишешь? You heard it here, folks. А гэта што? It's still pretty stinky, though. That's good to hear, Kim. We'll Не be back разумею. after this. Не разумею We're гэтую live, гуму. and we're getting reports about a traffic accident somewhere in the city. Road Давай мы maintenance вось гэта services have already соб'ем. been dispatched, and Так. traffic flow should return to normal. But if you're planning a quick trip out, you might want to wait a Чё ж little меня while until сбей? everything clears up. If you're in it, you already know about it. No use reminding you. Meanwhile, expect delays No. and drive safe. Ой-ой-ой, як все складана. Так, ми ось так робимо і ось сюди заводимо. Slope to sleep. Яна мне пише, що тут щось не то з дорогою. Що тобі не так з цією дорогою? Ось так, так? Зараз. Паскуда, ты погляди только на это. Ты можешь мне потлумачить, что не так? До речі, зникла. Бачите, зникла гэтая патрэба чамусь толькі зараз. Больше не дае будаваць.
Ось так. О, зараз все добре. Так, давай наступне, що у нас там далей? Наступне вось гэта, толькі куды ж цябе паставіць? Кошты сюды. Толькі мне гэта не падабаецца, таму што нам трэба адгалінаванні куды паставіць вось гэта і вакол пабудаваць яшчэ. Прыблізна тут. Мне падаецца. Ось так. Остановись. Ось так. Так. Повернешься? Не, не хочешь. Придется на одну клетину вниз. Ось так. Так. Ага. Заблизко, так, на одну клетку. Помылился я. Так, на одну клеточку, литерально. Ось так. Хлопці, все буде добре. Все добре, ось так, ось. Выдатно. Поехали далей. Гаражи гэтыя будаваць. Усё дзеля наших мертвякоў, каб ім было комфортно добирацца сюды. Але хто гэта придумал такой колькасці будавацца? Я хз. О, ну все равно все чырвонае. Што ты не рабіў, все равно ўсё чырвонае. Так, патрэба ёсць у жытле. Аднапавярховым. Хадзі сюды. Давайте мне, мои миньончики, заселяйтесь. Тут будет утульненько. Податки не забывайте платить. Обовязково. Мертвяков. Так, мертвяков фойер. Глядзі. Што гэта? Чым мы займаемся ўвогуле? Читай злева ў версе. Што гэта такое? Фактор городу, вітаначки, прабач, не заўважу, што то тут. Бач, якія заняты краматорыямі. Все, будую. Уже задолбаўся я просто. Паглядзі, колькі іх тут. Вось гэта ўвесь дыстрыкт, это ўсё краматорыі, ўсё імі занята. Адзінае, каб толькі пазбавіцца вось гэтых чырвоненькіх паскудных паведамленняў, што яны чакаюць на трупавозку. А, прыгажосць якая, правда? Ні халера неправда. Непатрэбства. Так, ну глядзі, ось 206 тысяч чалавек пражывае ў гэтым горадзе, і тыпу па гульне яна патрабуе ад мяне зараз больш за 20 краматорыяў. Ну дзе такое бачылі, а? Вось дзе такое было? Я ўжо казаў, што вось у Беластоку 250 тысяч жыве чалавек. І тут адзін краматорый я бачыў толькі. Адзін. Без усялякіх вось гэтых вось. Фу. Моду выправляюць? Можа быць. Я спадзяюся на тое, што выправляюць. Інакш просто гэта... Вось такое. Бачыш, мы ўжо набліжаемся. У нас хутка з'явіцца нарэшце 19 ўзровень, і мы пойдзем пракачку вось сюды. Мы будзем пракачваць вось гэтае. Central Intelligence Bureau. Пазбіраем грошыкаў і пабудуем усё, што ад нас патрабуецца для парадку, давай так казаць. Надеюсь, спадзяюся, што хаця б у гульне гэта прыносіць парадак нейкі. Так што вось такія справы. Што я тебе яшчэ пахваліцца? Бачыш, у мяне тут ёсць пускавая установка імя ВРВ. Той самы ВРВ, якога ты бачыў у чаціку. О, зараз пойдзе ў старт. Глядзі.
Пачакаем, пакуль яно будзе, ўсё роўна трэба, пакуль грошыкі копяцца, пачакаць. Так, что ты там с городом робишь, что у тебя трупы у чарзе? Добрае пытаннішка. Насамрэч, я добры мэр гэтага гораду. Вось, не, гэта просто, як табе сказаць, гэта вось такая статыстыка, глядзі. У мяне тыпу адбываецца 4500 смерцяў на месяц. На месяц, так, 4500. Один краматорый перарабляе у месяц 150 чалавек чамусьці толькі. Разумееш? Адсюль вось такая патрэба. Ну, 4500 падзялі гэта каля 30, трэба копію Мінска. Гэта каля 30 краматорыяў яна патрабуе гэтая гульня. Вось такія справы. Так, фактор гораду, вельмі шмат паведамлення. Так, рэклама там весела на радыё. Так, часам бывае вельмі весела. З першай версіі ў другую перайшла неадэкватная тэма з хвалямі смяротнасці і колькасці патрэбаў у краматарах. Так у жыцці няма і выправіць гэта ніхто не хоча. Так, гэта проста апісанне. Добра, яны часта проста жывуць аднолькавы час праз прыкладна той жа, што і прыехалі, ці наразіліся, і ўсе паміраюць адначасова. У мяне, дарэчы, такого пакуль што не было. Адзінае, што я заўважыў, гэта было 2 стрымы таму, у мяне скокнула ад 1000 до 2000 смяротнасць. Вось, такі быў скачок. А потым, напрыклад, са стрыма до 4. Яна ўзляцела, і вось зараз 2 стрымы, і яна на 4,5, 4200, вось так вось знаходзіцца. Хоць метро на могілкі санітарнае будуй. Дарэчы, я ў гэтай гульні метро не будаваў. Мне не вельмі падабаецца гэта ідэя. О, полетела. ВРВ, бачыш, які ты таленавіты інжынер. Цябе ракеты лётаюць што тыдзень. Ты задаволены? Тым, што ёсць твоя будыніна ў маім горадзе. Выяўляе несвядома. Сапраўды. Неграмотных і несвядомых. Дарэчы, а на што яна падобная? На Саюз падобная, правда ж? Space што? Чирп? Spaceship. Замест спейсшипу. Гэта вам не Илон Маск, хуяс, правда. Все, палево скончилось. А, ось так з'явилося знову. А чому я на бок летить? ВРВ, що здарилося? Туди-сюди матляє. Я нападаю. Ці гэта ты тестуеш вертикальную посадку? Так, а што далей будзе? Дарэчы, я ж ніколі яшчэ не глядзеў, не сачыў за гэтай ракетай так доўга. Яна проста знікне? Так, яна проста знікне. І всё. Так, павяртаемся да аднапавярховай забудовы. Нам патрэбна зараз яшчэ дыстрыкт пабудаваць вось гэтыя камерцыйныя. Бо нашы жыхары патрабуюць трошачкі закупак. Кажуць, у нас ёсць вольныя грошы. Забяры ў мяне іх. Так. Вось фактор гораду, дарэчы. Бачыш, якая херня робіцца ў мяне ў мястэчку? Вось мне гэта вельмі не падабаецца. Вось. Як гэта можна выправіць? Я хз. Насамрэч. Бо мы ўжо неаднойчы спрабавалі проста ігнараваць патрэбу аднапавярховай забудове, але яна нікуды не знікае. І горад перастае проста расці у памерах сваіх. Нічога з гэтым не зрабіць, карацей. Просто сядзіш, чакаеш, пакуль з'явяцца новыя суседзі, новыя людзі. Толькі дзякуючы аднапавярховай забудове, больш ніяк. Так, і вось тут мы таксама забудуемся. Так, усё, прамысловая зона ёсць.
Так, далей мы, да рэчы, прамысловую зону, калі працягнем, то працягнем яе будаваць вось тут, сюды, ў гэты бок. Таму што ўверх будаваць не хачу, у нас тут даволі прыгожы відок такі вось на горы праз гэтыя ветравыя генератары. У гэты бок, ну можна з такім, ведаеце, вялікім нацягам, але не хочацца пакуль што. Так што будзем цягнуцца вось да аэрапорту, каля чыгункі, вось сюды. Мне падаецца, тут даволі шмат простараў, каб задаволіць усе патрэбы на бліжэйшыя некалькі стрымоў. Так. Перанаводзіш. Злы ВРВ. 510. Ну, слухайце, мы з паўмільёна ніяк не вылезем з прыбытку. Все трэба больш і больш, а паўмільёна пакуль што. Максімальна ў мяне было 750 тысяч, дарэчы, ў месяц. Гэта было даўным-даўно, і неправда, як кажуць. Так, усё, папозла зноўку аднапавярховая патрэба. Ну, давай тут працягнем будаўніцтва пакуль што. Чакай. Вось так. А ты што гэта такое мне не даеш, а? We urge the public to remain calm during these breaks in service and to follow the guidelines on the city's website on how to plan for these temporary events. This has been a local public service announcement. A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions. Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve. This has been a local public service announcement. Has anyone seen my keys? My keys. What? I'm here? Sorry about that. It's nothing important. I just lost my keys. Так, готово. Пакуль што так. Сюды хадзі, сюды хадзі, сюды не хадзі. Вось так. Один клік і засяляюцца. Так, у новай сіці Skylines вялікі перакос у субурбію. Думаю, трэба абраць цэнтральная вуліца, дзе пры патрэбе змяняць на сярэднюю забудову і гандаль. Так горад будзе разнастайны. Часткова так раблю, так. Часткова, калі я добра зразумеў, аб чым ты. Мне ўвогуле, дарэчы, сярэдняя забудова, яна вось у перамешку з высокай. Бачыш, вось тут яна высокая, вось тут сярэдняя. Вось у гэтай частине гораду ўсе знакамітыя месцы, тыпу Disease Control, вось гэты медычны універсітэт, інжынерны універсітэт, вось такія рэчы, якія шмат грошай патрабуюць. Тут яшчэ нейкі універсітэт, проста звычайны. Зато прышпільна выглядае, калі вось так, глядзіш. Мне падабаецца. Ну давай ужо хутчэй на 19 ўзровень, колькі чакаць яшчэ? Трэба змешваць, так, Young Gale Route, маеш на ўвазе, каб было побач і высокая, і сярэдняя, і нізкая. Так? Забудова. Глядзіце, гэта што ў мяне такія паліўныя станцыі ў адным раёне? Ну. Толькі паліўная станцыя. Ну такое. І тут таксама, проста паліўная станцыя, разнакаляровая. Так, давай паглядзім, што ў нас па адукацыі. Бандыць, там ужо школаў не бракуе. Так, вышэйшая школа і звычайная школа патрэбная. Так. Элементары, small city. Сіці, безумоўна, 1500 і туды заходзіць. Добре, давай ось так. О, яке шчасліве ўсе, што з'явілася школа ў іх пад бокам, правда? Так, і вышэйшая школа City High School.
пожалуйста, high school. Не, давай на эту же вулицу. Так, больш-менш, ці яшчэ трэба high school яшчэ пад адной пабудаваць, дарэчы. Трэба знайсці нідзе. Во, мы вось тут пабудавалі ж. Вось тут трэба будаваць зараз. Так, і вось гэтую таксама праз дарогу ад іх. Так, што яшчэ? Пачатковая школа патрэбная. Пачатковая школа. Здаецца, сюды можа? Тут, бачыце, ўжо ёсць адна, другая. Тут трэцяя. Давай сюды. Так, усё. Добра, па адукацыі больш-менш, пачатковая ўсё яшчэ патрабуецца. Яшчэ на 3000 патрабуецца вучняў, а гэта 1,5 толькі. А ў максімальным сваім яна можа быць на 2000, чтобы дзве школы патрэбны яшчэ. Тут усё забудаванае тут. Потому что тут ніяк, можа тут толькі. Там, калі што, вышэйшая школа. Праз дарогу. High school перанасычаная. Ну, паглядзім. Паглядзім, што з гэтага адбудзецца. Так. Ну. Давай хутчэй. Давай ужо хутчэй, ну. Вось гэта вось. Скую набудзем сабе і збером грошы. Пабудуем зараз. Цэнтральны банк Сіті-Холл я пабудаваў. Турму, мне падаецца, я не будаваў. І хэдквотэрс я, мне падаецца, не будаваў. То бок, вось гэтыя 3 будынкі нам пабудаваць. Я ўжо з лёгкім сэрцам такім выпадку. З трым сённяшні закончу. 489 тысячаў штомесяц. Гэтыя чырвоныя не перастаюць з'яўляцца. Просто... Ай. Мерзотна. Мерзотна. І сметнік таксама, правда ж? Нібы сметніку у нас нема. По факце ўсё ёсць. Так, што нам тут? Мейл-сервіс у нас недастаткова надзейны. Высокія падаткі. Ідзіце ў пекла. То яшчэ падаткі вам змяняць. Так, ну і на смецце яны скардзяцца. На трафік менш скардзяцца, дарэчы, чым на сметнік. Што дзіўна. Так, прамысловасць. Яшчэ аднапавярховікі. Так, а людзі на што скардзяцца? На сервіс, зразумела. Усе яшчэ на адсутнасць транспарту для перавозкі трупаў. Так, дзе мой верталёт? Дзе гелікоптер? Ён жа шлётаў тут, не? Куды падзеўся?
Так, а што у нас, дарэчы, па пажарных службах? Fire Station колькі каштуе? 2 мільёны 150. Вау. Firehouse можна пабудаваць. Ну, дарэчы, у гэтым раёне ён ёсць, дзе ў нас што не едуць. Правда? І вось на той бок. Можна сюды. Ось так. Ну, хто сюды поедзе? Дзе моя пажарная? А мне падабаецца статыстыка, што ў іх усё гарыць, але яны ўсё роўна шчаслівыя. Бачыце? Іх усё задавальняе. Такія абдолбаныя сімы-сімы. Гэта, слухайце, медлабараторыя была, мне падаецца, у іх тут. О, прыляцеў. Прыляцеў. Гелікоптер зараз будзе тушыць. Пссс. Усё гатова. Пасіку паляцеў. Так. Выдатненько. Пакуль што ўсё працуе. Дзякуй Богу, працуе больш-менш. Што тут у нас? Што гэта такое? Высокая аренда? Не здымай. Подумаешь. Ну, пакуль што ўсё больш-менш, слухайце. Патрэбы нізкія, доходы нізкія. Давай, хутчэй, давай. Паглядзім, можа я штосьці пабудаваў з гэтых вось турмаў, там не турмаў. Прызан. Вось я бачу, тут ёсць два. Што гэта такое два? Так, гэта паліцейскі пастарунак павінен быць. Правда ж? Так, невялічкі пастарунак. Малы, так бы мовіць. То бок мяне... Гэта тут. Адзін, другі, там таксама трэба будзе пабудаваць. А вось гэта є. Таксама малы пастарунак. А тут і тут тое сама. І... мяркую, што гэта тое ж самае. Так, так і ёсць. То бок, давай адляцім. Паглядзім вось тут. Нам трэба пабудаваць будзе і паліцейскую станцыю, не малую, але вялікую хаця б адну. Потым City Police Station таксама. Headquarter за 2 мільёны, каб вас усіх. Турму. Угу. Дарэчы, яна напісаная, што на 800 метраў задае -5 рэйтынгу для крымінальшчыны усялякай. Троху дзіўнавата. 3200. Ох, мать моя жанчына. Так, амбіцыйна, слухайце, я сёння вырашыў пабудавацца 3200, 650 недаступны і зараз. Гэтыя 200. Карацей, вось гэты будынак, гэты 5 мільёнаў 300 мне патрабуецца. Гэтыя вось 3 я магу і зараз пабудаваць. Грошей у мяне хапае. Так, у такім выпадку я прапаную менавіта гэтым заняцца. Так, усё роўна гэта нам яшчэ дасць. Сюды. Дадатковыя вось гэтыя пункты. Так, гэта у нас што? City Police Station. Ага, вось каб гэта недзе ў горадзе змясціць, было б добра, мне падаецца. Так, і турма. У цэнтр горада, безумоўна, такое сабе. Пхаць гэтую турму. Можа быць, сюды? Ой, яна вялікая, слухайце. А давай.
Ну, такая бляха будыніна. Яна чымсьці нашыя гэтыя, слухайце, суды нагадвае. Вось у горадзе, не памятаю, будавалі штосьці падобнае, толькі гэта называлася суд, а не турма. Так, нейкая парковка, сарціроўка, я так мяркую, тут нейкая. Ага, баскетбольная пляцоўка, як жа без яе. Адная вось гэтая, другая футбольная. Гэта дакладна не універсітэт, а турма? Так, паляпшэнні ёсць нейкія? Ёсць, дарэчы. Бібліятэка. О. І што яна дае? Падвышае well-being and прыгатуе іх да вонкавага жыцця. Зразумела, так. А тут што? А гэта падвышае колькасць вязняў, якая можа ўтрымлівацца ў гэтай. Не, вось гэта я б зрабіў. 75 000. Мне падабаецца. Мне падабаецца. Гэта бібліятэка, калі што вось. Там будзе Энді Дерфейн працаваць. Так, так, вось тут на даху будзе класці рубероид, ага. Дефрейн. 100%. Хадзі сюды. Вось ты наступны. Што ты мой? О, і тут есть паляпшэнне. Што яна дае? Паліцейскі гелікоптер. 200 000. Ой, ну вядома, што гэта прышпільна. Але ці патрэбна? Глядзіце, яно знясе мне 2 дамы. Ага, зараз ужо разбежаўся. Я там бягу, валасы назад. Сюды хадзі. Так, тут у нас... Не хочу. Тут я не хочу нічога такого будаваць, дарэчы. А я? Каб яна не шапала нам тэрыторыю. Дзе яна? О, вось тут можа. Слухайце, а вось тут я зраблю ее. О! Во, і вось гэта. І вось так, выдатна. І у нас будзе гелікоптер паліцейскі. О, дарэчы, глядзі, тут другая мадэлька. Бачыш, там не апач ніякі. Гэта сапраўды... Я ж казаў, што там іншая мадэлька была у медыцынскага. А гэты бляха пажарны, ён сапраўды як апач выглядае нейкі. Дзе гэты? Медыцына, ты дзе? Во. Правда, як апачы нейкі. Толькі гэтага не хапае гатлінга на борце ў яго. Не апач, а Black Hawk. Добра, няхай. Black Hawk. Чорны ястраб, добра. Так, яшчэ б злавіць, слухай, на гэтым паглядзець, на больніцы. У больнічцы. Што там у нас? Тут няма ляця. Лётае недзе. Тут, мне падаецца, таксама было, правда, не? У гэтым рэгіёне я ж будаваў сабе больнічку адную. У гэтым аднапавярхоўны на ўвазе. О, вось яны. Стой. О, я ж казаў, тут іншы. 3 мадэлькі зрабілі розных гелікоптэраў. Прыгажосць. Ухваляю такое. 3 розныя гэтыя установы інстытута, 3 розных гелікоптера. Супер, хто б мог падумаць. Так. Так, ну што, падвышаемся 211, прыбытак 460. Чакаем. Нам патрэбна 5 300 000. Усё дзеля таго, каб пабудаваць. У нас, дарэчы, хутка з'явіцца ўсё ж такі. Бачыце, засталось тут 2000 ці колькі. 1300 досведу. Каб атрымаць, мы пабудуем сабе адразу выведку
Вось. Ну, не адразу, а вось, я спадзяюся, грашэй-то хопіць. 490, правда, тысяч усяго. Гэта лепш, чым нічога, правда? Калі было б 200, чакаць было б даўжэй. Як там справа ў сметніку нашым? Нормалёва. Сметнік нормалёва. А стары сметнік? Старым сметніку. Ну, гэта паднапружана ўжо. Дастаткова. Пажарышча, пажарышча, пажарышча. Дачакаўся. Хаця б узроўню дачакаўся. Грашэй яшчэ пакуль што мала, але ўзроўню хаця б дачакаўся. Добра. У нас метраполія нейкая масіўная, аказваецца, атрымалася. Даволі шмат гэтых насыпала пунктаў. 26 у нас ёсць. То бок пачынаем. Нас засталося раз пабудаваць. І прызон мы пабудавалі там, карацей, зразумела, па транспарце у нас усё было, гэта было. Па пажарных. Вядома, што хочацца гэтае пабудаваць. Што толькі яно даваць будзе, з гэтым не цікавіць. Шэлтары гэтыя. Электрычнасць не, і гэта не хачу. Усё, хадзі сюды. Так, гэтае першае, гэтае другое, а вось гэтае трэцяе. Так, ну мы сёння, мяркую, штосьці тады пабудуем, а дай мне паглядзець, што яно нам дасць. Ух. Disaster Control. Ну гэта проста шэлтары. Вось гэта 2 400 000, гэта 360 Disaster Alert Time сетевой. Я штосьці не надта заўважаю, што я неяк пакутую без гэтага. Upkeep, паглядзіце. 30 000 гэта мінімальная падтрымка вось дзейнасці гэтага шэлтару. Максімальная 46 мільёнаў на месяц. А як вам? Хо-хо. Вось гэта кошты. І 20% ад усялякіх навальніцаў, усё такое, дамагі. Пашкоджанняў, карацей, менш ад розных выпадковых гэтых падзей. Да. Шмат грошай трэба на гэтае. Ну што, вось ён наш апошні. Не апошні. Вось, Police Headquarters. Дарэчы, можна пабудаваць 2 100 000. 2 100 000, і ён дасць нам што? Jail capacity 100. 20 машын патрульных. І пры гэтым яшчэ і гелікоптэры ёсць у ім. Так, куды цябе ўпердоліць? Police Headquarters. Давай глядзець на стан нашага гораду. Па сутнасці нам трэба яго вось недзе тут. Бачце? Мне падаецца, так і трэба зрабіць. Тут нейкая ферма ў нас. Нейкая ферма. Што гэта ў нас побач з фермаю? Сюды яно не ўлезе. Зато вось сюды ўлазіць. Давай, родненькі мой, пакажыся. Ну, прыгожы будынак, насамрэч. Мне падабаецца, яшчэ так улагоджаны, тут і фонтанчык ёсць. Хаця прыемна паглядзець, што тут адбываецца. Глядзіце, у мяне ангельская гэтая паліцыя. Даішнікі. На англічан падобная, правда? А што за марка машыны? Не ведаю, падобна на нейкага кітайца падобная. Паўлік, дзякуй. Моя павага. Дзякуй. Ну добра, слухай, не, будынак добра выглядае, пытанняў няма. Мне падабаецца. Але ж тут нейкая паўночная, на паўночным баку нешта тут. Ну, прышпільна. А гэта што ўвогуле? Гэта Firehouse, гэта Mail Storage. А, гэта я ж, вось.
Дарэчы, хто не ведае, я ж па-за стрымом неяк даўно гуляў. У мяне ж бачыце, на што скардзіцца, гэта херабораў з пошты заўсёды. Ну, насельніцтва незадаволенае, як тут пошту апрацоўваю. Я вось пабудаваў сартыровачны гэты вось будыначак. Ён поўнасцю зараз заняты на 100%. Дарэчы, вось гэты хвосцік знішчыць. Вось, і ён таксама яшчэ ёсць з гэтага боку. Вось ён. Бачыце? Зато ў гэтым ні халеры няма. Ну, неяк так вось яно і працуе ў гэтай гульні. Той загружаны на 100%, гэты не загружаны аніяк. Ось такія справы. Так, трошечки трэба дадаць прамысловасці. Прамысловасці мы дадамо. Ось так. Няхай будуецца. Так, ну што, зараз будзем чакаць, пакуль што накопіцца ў нас 3 200 000 на апошні будынак з аховы бяспекі. Гэта у нас ужо пабудавана ўсе тыпы паліцэйскіх станцый, у тым ліку самая вялікая. Вось гэта вось найвелічэзны пастаронак паліцэйскі. Засталося толькі ў нас выведка, ці як яно там называецца, Central Intelligence Bureau. Вось неяк так. Усё складана, пампезна, як гэта любяць такога кшталту людзі. 3 200 000, калі быць дакладным, трэба будзе пачакаць. У нас па 500 амаль што на месяц, прыблізна гэта месяц пралятае за 5 хвілінак, плюс-мінус. То бок, калі так уже разважаць, прыблізна праз хвілінак 20 яно павінна скапіцца ў нас. Ну, будзем спадзявацца, што так і адбудзецца. Паглядзім. Гэтыя пліткі мы будзем набываць ужо ў іншы раз. Памяшканні там будуць вось тут, калі што мы будзем зараз расці. Давайте так і зробім, слухайце. Давайте так і зробім. Хадзі сюди. «92, 65, не то, вось сюди. О! Пускай, нехай будзе так. Пайду гатаваць абед на заўтра, а то чых-пых і выходныя праляцелі. Сапраўды, так, хутка праляцелі з гэтымі стрымамі. Я нават і не замеціў, што не заўважыў, што заўтра ўжо панядзелак, як-ніяк. Так, вось тут мы зробім па-іншаму. Тут, дзякуй Богу, гэту гульню хоць дарогі танныя, то можна займацца будовай, перабудовай, усім чым хочаш з гэтымі дарогамі. Не так ужо і шмат яны з'едуць з бюджэта. То я памятаю, недзе там у нейкай часціні SimCity было такое, што падтрымка дарогу каштавала. То бок больш дарогаў будуеш, больш утрымліваецца з бюджэта. І сутнасна так больш. То бок, ну, трэба было падумаць 5 разоў перад тым, як будаваць тую ці іншую дарогу, бо інакш бюджэт трэсне. Так, сюды вось так. Вось так. Кое-што вось гэта яшчэ трэба забудаваць. Не-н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 е. Ужо там нехта будуецца. Я выпадкова там тыцну. Так. І вось так. Што гэта такое? Куды вы ўсе едзеце? Яны ўлева паварочваюць. Яны ўлева паварочваюць тут, на гэтым скрыжаванні.
Так, ось гэта цікава. А ведаеце, што можна зрабіць? Так. Трэба зрабіць больш шырокую дарогу, па-першае. Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve. This has been a local public service announcement. You're listening to Second Moon Radio with J. Thomas Hornbuckle, and we're pervading some of the finest classical music on the air. Keep that dial right here. Так, ну такое собі я зробив, зараз треба було зліва її будувати. Вместо побудував справа. Так, кольцо. Кольцо. Ось ніяк так я не повинен бути. Жух, поїхали худшей, правда ж? Поехали худшей. Выдатненько. Танечка, зараз тільки що ось тут зараз буде проводка, правда? That's good to hear, Kim. We'll be back after this. The leader of the City Services Division is with us in the studio today to talk about why they're contracting with outside agencies to provide vital services. Все равно намагаються у левый бок, а потом только на кольцо выскочить. Так, а давай-ка мы вось гэтае. Гэта толькі налево, гэта прямо і ўлево. Як гэта арганізаваць? Sounds like we're the ones who will end up paying for it. Should we be worried? Так. I expect the residents would be more distressed if key services became unavailable. Their quality of life is very important to them. But so is the money. We'll be back. Это не то, Это значки не тыя, не тое. І гэта не тое, і тое не тое, і гэта не тое. І сёе не тое. Угу. Так, цікава, як гэта зрабіць, да рэчы, каб яны вось з двух пасаў ехалі налево, а не з аднаго толькі. Это сутыкается. Ладно, нехай себе штосьці тут будзе ніяк. Так, давай тут в такім випадку так само кольцевий рух. Ну и что, замерли все? Так. Промысловость. Так, добре. Забудувалися. Максим Щукін. Розв'язочку мо. Так. Ти маєш на увазі, каб яны з допомогою масткоў туды-сюды каталіся? Гэта, ведаеш, мы потым зоймемся. Бо ў мяне ўсё роўна ёсць план пасля пракачкі вось усіх гэтых вось штук і пабудоў усіх гэтых штук, якія неабходныя. Літаральна ў нас заставаўся да 20-го ўзроўня пракачацца на гэтым усё. Бачыш? І потым я меркаваў, мегалаполіс, дарэчы, будзе. І потым я меркаваў зрабіць сумесны стрым з фактарам гораду. Вось бачыш, што ягонае паведамленне вышэй. Ён у нас урбаніст добры, і ён бы даваў добрыя парады, мы тут нешта такое і вымыслілі. Накапілі бы сабе там 50 мільёнаў грошай, каб усё можна было, што задумана, зрабіць. Вось, таму пакуль што план такі. Троху гэтае пытанне з развязкамі і ўсімі астатнімі такімі пытаннямі адкласці на потым.
Але я спадзяюся на бліжэйшае потым. Не на далёкае. Вось. Не ведаю, ці то чуў, ці не, мы зараз копім грошы на пабудову Central Intelligence. Гэта ўсё, што нам засталося вось тут. 3 200 000 мне патрэбныя. Спадзяюся, хуценька рэалізуем, таму што ўсё астатняе мы ўжо пабудавалі сёння. Зусім трошкі засталося. Колькі ў месяц падае? 550 амаль што. Добра, я задаволены гэтым. 550 гэта заўсёды добра. Так, пакуль чакаем, можна паглядзець, куды мы засунем нашыя 5 пунктаў. Куды насамрэч яго можна засунуць. Сюды не трэба, не трэба, не трэба, не трэба. Тут не трэба, тут не трэба, тут... Underground паркінг. Няхай будзе. Вось яшчэ 8 на гэтае страціць. І забыцца пра такія траты. Парковачка андэграундаўская. А што гэта у нас усё такое чырвонае? Гэта што? А яно ніяк не зелянее. У нас, дарэчы, патрэба чамусьці толькі ў 1049 паркавальных месцаў. Мы задаваляем 1100. То бок, я б не сказаў, што у нас ёсць нейкая сутнасная... А, чырвоныя кавалкі гэта выключна шаша? Ой, чырвона, прабачце. Вось гэта, зялёны шаша. А чаму тут яны тогда? Тады ў такім выпадку што гэта? Хайвей, усё хайвей. Ці гэта менавіта тыя кавалкі дарогі, якія я не чапаў сваімі крывымі рукамі. Хутчэй за ўсё так і ёсць. Не, але тут з'явіліся і жоўтыя ўжо. Ну, карацей. Усё устала, всё, тут покатились нарешті, не. Жудасные корки. Так, бачу патребу у камерцыйнай забудове. Давай. Камерцыйная, дык камерцыйная. В такім выпадку адразу азначым жыллёвую забудову. Так, ужо амаль што 2 мільёны. Выдатна. Ужо амаль што 2 мільёны. Яшчэ 1 250 000 і можна будзе завяршаць нашу забудову. Ой, локці храбусцяць. Давайте паглядзім, што ў нас па інфаграфіцы ёсць. Тыц. Гэта ўсё зразумела, гэта не цікава. Wealth. Не тое трейдинг. Што ў нас па трейдингу? Мы што, зернем нейкім гандлюем? Да. Папера. Дарэчы, што ў нас па прыбытках? Ось тут мне падаецца эканоміка так была. Гэта падаткі, гэта ў нас гэта, прабачце, даўгі ў нас няма. Падаткі, зразумела, мы троху зніжалі. Дарэчы, у нас прыбытак ідзе вялікі як ад жытла, так і ад камерцыйнай забудовы. Офісную больш за ўсё прыносіць. Дарэчы, прикольна, прышпільна. Так, па сервісах. Больш на ўсё за ўсё мы вытрачаем, вядома, на падтрымку здароўя нашага насельніцтва. Такое сабе. Добра было б гэта знізіць. Так. Тут у нас у дэфіцыце толькі зерні, правда? 9 тоннаў.
Не надта ўжо і шмат вырабляецца. Ферму будаваць штосьці не хочацца, бо яны псуюць, мне падаецца, знешні выгляд. Гэта ў нас бавоўна, а вось тут вось две фермы, якія вырабляюць зерніка. І штосьці нам мне не падабаецца, як яно выглядае. Што гэта ўвогуле такое? Што за смецце у вас на палях? Дзе гаспадар гэтай зямлі? Сюды яго, карова высратая. Зараз заедзе, развернецца і назад паедзе. Размандыківай не паўсюль, ну, вырвай, не кажы. Курва, няма на вас добрага гаспадара, каб дзягаю такое па спіне агрэў. Узяў бы кія, ды як даў бы па храбціне. Усё, развернуўся, паехаў, смецце сабраў. Малайчына. Пытанняў няма. Хаця б цюкоў бы паклалі, слухай, як у ферме, правда? Вось тут бы ляжалі гэтыя круглыя кавалачкі. Ужо было зразумела, што тут нейкае зерне збожжа расце. А то пуста нібы, слухай, гэтае нейкае скатаводства, нейкая, правда? Быдла тыпу павінна быць тут, якога няма. Ну, але вось гародніна штосьці з'яўляецца, дарэчы. Няхай сабе не так ужо і шмат. А што вырошчваеце? Мух? Вось, незнаёма пакуль, што тут. Нічога, малое. Дзе малое? Вось, малое. Трускаўкі? Не? А можа і так. Незразумела, карці. Так, зноўку патрабуецца жыллёвая забудова. Хадзі сюды. Больш насельніцтва, больш падаткаў. Дэвіз майго гораду. Больш насельніцтва, аж больш патрэбы ў трупавозках. Кажуць, у гэтым гістарычным цэнтры. Высокай забудовы, высокай плотнасці забудовы. Хлопцы, ну, вазіце самі, ну што я вам скажу? Кіньце ў багажнік, ды вязіце. Краматорыя ўпоўніцца там вось, павінна хапаць. Колькі ў нас там хапае краматорыю, ці можа зноўку трэба будаваць? Глядзіце, колькі іх. Трупавозак я маю на ўвазе, глядзіце. Вы бачыце, колькі іх па дарогах ездзіць? Тысячы проста, як тараканаў. А яны незадаволеныя тым, што іх мала. Капца. Што не даязджаюць да іх. Да. Так, чакай, трэба яшчэ прамысловасці трошачкі ўпердоліць сюды. Вось на гэты кавалачак. Так. Давай вось так. Вось так, забудаваліся, лічу. Камерцыйны. Пры гэтым нізкай плотнасці забудовы камерцыйнай. О, а што такое зелёнае такое? Network. А, гэта у нас інтэрнэт? Зелёнае. Правда? Ну, падобнае на тое, слухайце. Так, камерцыйны. Сюды, так, і зноўку аднапавярхова. Усё. Максімум мы яшчэ сюды працягнем да фермы. Але на гэтым усё на сёння будзе 100%. Так, 2900, дарэчы. Не, я лічу, што далей мы не працягнем жытловага. Все ж таки карціць. Трэба завершыць. Хадзі сюды. Вось так. Давай, 180 сюды. Вось. Так, мне не падабаецца, як ты будуешься. Ага. Вось так. Куды? Не так.
For our newer, less able listeners, first we will be Ось так, dancing through інша the справа. Aldent section before Так. entering the slower Largo movement finally, then Хайди savoring сюди, the ось vivacious так. anti-pasto movement. So, without further ado, let's Так. raise the curtain. І сюди. This just in from Що ви traffic. відаєте If you про are thinking about сучасне? hitting Чому the ти не streets, you хочеш can тут expect будуватися? delays on the major roads, especially during rush hour. Good to know. Стоп, Kim. что это у нас тут? Seems like everyone is in a hurry to get somewhere fast. It's worth slowing down. Что And ви? if you can, plan your trip outside. Old of Mill? Oh, Ruins? I don't know. Типу I'd у rather нас wait тут an hour in некая... traffic than to have to start thinking about everything all the time. Besides, if I did Цікаво. that, I'd never get anywhere. We're live, and we're getting reports about a traffic accident somewhere Твою мать, что я in the зробив? city. Road Это я maintenance побудовал services have дороги already ось been з dispatched. гэтым? Traffic flow should return to normal. But if you're planning a quick trip out, you might want to wait a little while until everything clears up. If you're in it, Хаммер, ясно. you already know about it. No use reminding you. Meanwhile, expect delays and drive safe. Все, гэта я зруйную лепш. Так. Ну і тут, нехай тут гэта застаецца. О, бачыце, у нас тут, оказывается, яшчэ акуратна так прайшла дорога. Выдатненько. Усё, мы закончылі гэты рэгіён. У нас ці ёсць грошы? У нас ёсць грошы, выдат. Ой, прабачце. Так, дзе мы будзем будаваць гэтую неверагодную прыгожую, я мяркую, будыніну? Яна ж павінна неяк прыцягваць увагу, бо яна круглая. Так. Можа тут? Дарэчы, чаму і не? Глядзі. О! Мне падаецца, гэта будзе прышпільна. Глядзі, а? Порт. Ну, гэта не стадыён, хаця б я з задавальненнем пабудаваў бы тут менавіта стадыён. Няхай сабе гэта нейкі там паліцэйскі ўчастак ці што гэта, але выглядае, правда? 100% выглядае, мне падабаецца. Што у вас ёсць тут, хлопцы, ўнутры? Не, ні халера не бачно. Сателіти. Прышпільна. Ну вось і ўсё. Па сутнасці ўсё, што я хацеў зрабіць сёння, я зрабіў, пры гэтым мы яшчэ, на 13 хвілінак толькі не ўпісаліся ў наш ліміт. На гэтым лічу, што можна скончыць. Вось, ой, чырвоная гэта, не хачу ў той бок глядзець, давайте глядзець вось у мора, давайте глядзець у мора, там прыгожа, там караблі плаваюць і ўсё такое. Дзякую вам вялікі за прагляд, вось, дзякую за ваши падабайчыкі, за ваши падпісачкі, калі яны былі, за вашу падтрымку неверагодная, шчырая дзякуй. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Мы з вами побачымся ўжо на наступным тыдні. Ну, аўторак, чацвер выходзіць відэа чарговае па Construction Simulator і па наступная серыя Спайдермена. Я на наступным тыдні, хутчэй за ўсё, буду укладацца зноўку ў здымкі гэтых двух серыялаў бясконцых, таму што хочацца Спайдермена скончыць і субтытры, і ўсё такое, сюжэт мне падабаецца. Пакуль што ўсё больш-менш выглядае на добрая марвелаўская прыгода. Вось. Усё. Так, на Твічы мы пойдзем, калі што, мы пойдзем зараз у рэйд. Я толькі зараз знайду да каго. Вось. А ўсім гледачам на Ютубе хутка пабачымся.
магчыма, у мяне будзе магчымасць пагуляць у раніцу нейкую, тыпу серады. Вось, але абяцаць не стану. Я лепш укладуся зноўку, паўтаруся у... дарэчы, Сталкер. Мне падаецца добрая нагода зайсці да Nine Ravens і паглядзець другі Сталкер. Усё. Туды і ляцім. 10 секунд. Вось, таму. Ці гэта будзе серада, ці гэта можа быць чацвер, пятніца, пабачым. Вось, так што да сустрэч на наступным тыдні. Усім пакуль.